Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у телекавярні «Вечерний Витебск». Усім добрый вечер, Сяжук, І вітаю тебе добрый вечер, Иван. Я бачу, што ты адзначыў свята, якое было 7-го. У бабулі у маёй былі народзіны. Вось, таму адсвяткавалі Таму ты непасрэдна у гэты чырвоным дзень. сёння. Таму ў чырвоным. Всё зразумела. Конечно. Ну, як настрой цябе? Настрой цудоўны, нягледзячы на тое, што, канешне, надвор'е крыху псуе, так? Ну, тут то ёсць сонейка, то няма, але я думаю, што хутка неўзабаве пачнецца ўжо зіма. Насыпе снегу. І не будзе сонейка. Усё, як ты любіш, будзе марозіць, яшчэ больш будзе вясёла, бадзёра. Вось, настрой будзе такі, як у нашага госця сённяшняга. Вельмі цікава. Такі актыўны, вясёлы і чалавек, які ніколі, я так думаю, не бывае ў дрэнным настроі. Вось ты так Ну, зараз мне так падаецца. зрабіў такую рэкламу. Рэкламу. Але не скажу, Не падвядзіце нас, наш першы госць. Ну што, будзем пачынаць? Канешне. Тэлеканал «Витебск», мы пачынаем. Добрый вечер яшчэ раз, шановныя тэлегледачы. І у нас у гасцях сёння дырэктар дабрачыннай каталіцкай місіі «Картэс» Андрей Аніскевич. Добрый вечер, Андрей. Добрый вечер. Ксёндз Андрей Аніскевич. Так, Ксёндз Андрей Аніскевич. Такое удакладненне, я так думаю, вельмі важнае. Ну, я думаю, вы пагадзіцеся з той характарыстыкай, якую мы з Іванам уже вам далі. Таму што, ну, тое, чым вы займаліся і тое, чым вы займаецеся, я думаю, што патрабуе і энергіі, і аптымізму, радасці, таму такі чалавек і павінен быць. Давайте пачнем з таго, з цікавага факта ў вашай біяграфіі, што вы трапілі ў Венецыю і ў ёй вучыліся ў свой час. Як так адбылося? Ну, лёс выпаў такі, што калі была створана віцебская наша дыяцэзія, яшчэ наш біскуп першы Владзіслаў Блін мне прапанаваў пасля вучобы ў Гродненскай вышэйшай духоўнай семінарыі паехаць у Італію, каб там скончыць вышэйшую навучальную установу. Это зрабіць магістратуру, кандыдацкую. Вось. І мне запрапанавалі Італію. Ну, я з радасцю, конечно. Хто б не хацеў бы мара якога святара каталіцкага касцёла, там, дзе Рым, Італія, сэрца каталіцызма. Вось, студыяваць, вучыцца ў Італіі. І вось, мяне накіравалі ў Венецыю. Спачатку гэта быў Рым, але потым быў такі філіал Рымскага універсітэту, Антаніанум, і быў у Венецыі. Вось. І так здарылася, што я трапіў на экуменізм, на студыі экуменізм. Экуменізм гэта значыць з грэцкага слова так, жыць у адным доме, і гэта міжканфесійны хрысціянскі дыялог, адзінства. Дарога да адзінства. Жыць у адным доме. Жыць у адным доме. Жыць у адзінстве, таму што спачатку царква, касцёл, яны былі разам усе. Потым былі раздзяленні, ведаеце, што людзі маюць амбіцыі якіясьці. І былі раздзяленні, але Христос заўсёды вучыў сваіх вучняў, каб былі адным цэлым. І вось гэты напрамак, можна казаць, гэтая навука, у которой я не толькі я вучыўся, але за мной былі пратэстанты, праваслаўныя, святары з усіх канцоў свету. І вось мы стараліся нешта зрабіць разам, каб не так, як мы з вами часамі шукаем, што нас раздзяляе. Мы пачынаем часамі простыя людзі і святары паміж сабой спатыкацца і гаварыць, што вось нас гэта раздзяляе, а трэба пачынаць дыялог з таго, што нас аб'ядноўвае. Так, вось. Вось гэта. І заўсёды знаходзіцца рэчаў больш тых, которые нас аб'ядноўваюць. Што мы адно цэлае, што мы адна сям'я. Нават, як бы людзі не гаварылі пра гэта, але ўсё ж такі мы павінны імкнуцца да адзінасці, бо калі ў нас адзінасці не будзе, аб якой адзінасці можна гаварыць у сем'ях, у дамах, аб якой мы вучым нашых людзей, нашых парафіян. А на якой мове вы вучыліся, каб вось гэтая адзінасць атрымалася ў вас? На італьянскай мове. Вы размаўляеце на гэтай мове? Так, я добра валодаю італьянскай мовай.
і размаўляю, вучуся і выкладаў таксама на італьянскай мове. То есть до таго, як вы паехалі ў Італію, вы ўжо ведалі і ўжо разумелі, што там будзе... Не, у вас я не? спачатку Там вывучылі. вучыўся так, што мог сам, купіў падручнікі па італьянскай мове, хадзіў на курсы, але асноўная мая веды па італьянскай мове, гэта там ўжо былі набытыя непасрэдна. там ужо ў Італіі. І там я хадзіў у школу для тых, хто вучыць граматыку, тых, хто прыгатоўваецца на высшыя вучэльні. І там і пазнаваў мову. А больш за ўсё гэта ў размове. Мяне адразу накіравалі ў прыход, у парафію, дзе я праходзіў там практыку, і першае, што гэта размаўляць з дзецьмі. Мне так параілі, каб я больш размаўляў з дзецьмі, з моладдзю, асабліва дзеці, у іх простыя словы вельмі, яны вельмі проста гавораць. І будучы сярод людзей адзін, дзе ніхто не размаўляе на беларускай мове, на рускай, на беларускай, мне было так, можна сказаць, лягчэй з падручнай, каб вывучыць італьянскую мову. А яны там італьянскія дзеці цікавіліся нейкімі там беларускімі ці рускімі словамі? Так, цікавіліся, вельмі цікавіліся. Так, пыталі мяне, як будзе гэта на беларускай, на рускай мове. Я гаварыў, як будзе на беларускай, на мне гаварылі, як на італьянскай, паказвалі мне некаторыя рэчы. Першае пытанне мне задалі, ці гуляю ў футбол. Як я прыехаў у Італію, то першае пытанне дзеці мне задалі, сказалі нават беларускіх гульцоў футбол, і першае пытанне, ці гуляю ў футбол. Але, на жаль, я не так добра гуляў у футбол, таму што я займаўся ўсё сваё дзяцінства валейболам. Але прыехаўшы ў Італію, я вымушаны быў пачаць гуляць у футбол. І заўзятара пераўтварыцца ўжо ў гульца. А вы памятаеце, каго яны назвалі, каго яны памятаюць, каго яны ведаюць з нашых? Перш за ўсё, з украінскіх гульцоў гэта быў Шэўчэнка, а потым з нашых гульцоў гэта Глеб быў. Вось, адзін і другі браты. Вось. І яны добра ведалі, а мне, на жаль, ну, я так чуў гэта пра гэта, але пра штосьці, пра біяграфію гэтых гульцоў я не мог асоба. Трэба было глядзець дзесьці, прачытаць, каб расказаць ім маімі простымі словамі, некалькі слоў, которые я ведаў, простай мовай расказаць пра футбол. Вось так распачалося маё першае знаёмства там, куды я прыехаў. У такі маленькі гарадок, который называўся Лямон. І давайте пра гэты гарадок не так сціпла. Ну, маленькі гарадок Лямон, таму што нашы тэлегледачы даведаюцца яшчэ, у вас што гэта пераўтварылася ўвогуле, так? І як вас там увогуле прынялі? Таму што, як мне казалі, добрыя людзі, так, што там жывуць людзі, скажем так, не такія італьянцы, як мы ўжо прывыклі ўспрымаць, такія геі, вясёлыя, што гэта ўсё ж такі горы, уверсе, людзі працуюць, яны вельмі сур'ёзныя. Як вас прынялі і першая рэакцыя, што зусім не італьянец, да іх ксёндз прыехаў? Ну, перш за ўсё, успрынялі так крыху, можна сказаць, крыху з такой апаскаю. Крыху яны не ведалі, я не ведаў добра мовы, яны не ведалі, як за мной паразумецца. І я прыйшоў я прыйшоў другім святаром, дапаможным як бы святаром туды прыйшоў. І потым здарылася так, што гэты святар моцна захварэў вельмі, і потым ён жыў там у тым доме разам за мной, але ускладзены ўсе абавязкі былі ў той парафіі, у тым прыходзе, дзе я быў, былі на мяне ускладзены абавязкі. І потым так здарылася, што хвароба вельмі прагрэсіравала, і яго адправілі ў шпіталь. І я застаўся маладым, бездапаможным, можна сказаць, не ведаючы добра італьянскай мовы. А колькі год вам тады было? Мне было 23 гады. Зусім яшчэ. 23 гады. Зялёненькі, калі можна так сказаць, юнак. Толькі скончыўшы вышэйшую духоўную семінарыю, толькі адразу па экзаменах, пасля экзаменаў вышэйшай духоўнай семінарыі. І вось так здарылася, што трэба было вучыць мову, але яшчэ трэба было вучыць дыялект паміж гэтым, таму што Італія такая краіна, што там у кожнай частцы Італіі ёсць свае дыялекты. І часамі, калі людзі размаўляюць на дыялектах, яны не могуць паразумецца паміж сабой. Для гэта існуе італьянская мова, каб паразумецца. І вось у гарах, там, дзе людзі такія сур'ёзныя, суровыя, дзе да цябе прыглядаюцца, дзе цябе так не прымуць проста, часамі праходзіць многа часу, каб яны
прыглядзеліся да цябе, каб яны прынялі ў сваё сэрца і ў сваю душу, але вось калі яны цябе прымаюць, ты з імі застаешся ўжо сябрам і родным для іх чалавекам назаўсёды. І вось дзякуючы Пану Богу, дзякуючы тым людзям, яны мне дапамаглі, пацягнулі руку падтрымкі і дапамаглі, і я стаў адным з іх у той парафіі. А вы помните, калі да вас першы раз прыйшлі нават да споведзі? Ведаеце, да споведзі людзі прыходзяць заўсёды. Гэта як такая традыцыя прыходзіць да споведзі. Ну ім не было страшна, што яны не ведаюць вас, зусім не ведаюць, нейкія з замежнай краіны прыехаў да іх, не валодае італьянскай моўны мовай. бар'ер. Моўны бар'ер. Але ведаеце, я вам скажу так, жартуючы, што лепей прыходзіць да того чалавека, которого ты не ведаеш да споведзі, і не ведаеш, ці будзе ён, сколькі ён будзе, і не заўсёды цябе добра зразумее, ведаеце як. І таму людзі з вялікім жаданнем прыходзілі да споведзі. Але першае маё такое, можна сказаць, такое пачуццё сяброўства з гэтай парафіі атрымалася тады, калі сабраліся ўсе людзі ў суботу, каб папрацаваць вакол касцёла. Каб прыбраць вакол касцёла, трэба было папілаваць дрэвы, которые былі звалены, прайшла бура ў гарах. І вось я выйшаў з гэтымі людзьмі і так разам з імі ўзяў бензапілу і пачаў рэзаць, пілаваць гэтыя дровы, стаўшы сярод людзей, сярод мужчынаў. І потым яны паглядзелі на мяне і сказалі, вось гэта наш чалавек. Вось ён выйшаў з намі, працуе разам з намі, і вось гэта наш чалавек. І вось першым крокам збліжэння з такімі мужчынамі гэтымі, калі мне паціснулі руку, калі пачалі да мяне прыходзіць, размаўляць, калі мяне пачалі запрашаць на розныя сустрэчы, спатканні, нават у бар калісьці, бо такая традыцыя ў Італіі існуе, што на сняданне, на вечар пасля працы людзі ўсе заходзяць у бар, каб не там каб выпіць, а каб паразмаўляць, каб пабыць між сабой. Так, выпіць там крыху віна, каву, паразмаўляць, пасядзець паміж сабой пасля працоўнага дня, перад працоўным днём. Нават ужо ў 5 гадзін яны там усе сядзяць, людзі збіраюцца ў бары перад тым, як усім выехаць на працу. Уже напрацаваліся? Не, у 5 гадзін раніцы? Так, збіраюцца ўжо людзі часамі, каб паразмаўляць. Італьянцы любяць між сабой размаўляць. Яны любяць жыць у такой супольнасці. Яны падтрымліваюць адзін аднаго. Гэта я гавару пра тую Італію, дзе тую сапраўдную Італію, дзе я быў. Можа, там проста у грах гаджеты не працуюць? Працуюць гаджеты, але там усё, вот мне вельмі падабалася тое, што там адносіны больш чалавечыя паміж людзьмі, дзе ўсё вырашаецца простымі размовамі, як у нашых вёсках. Як у нашых вёсках, так. А скажыце, а ксёндз там таксама гэта галоўны чалавек у вёсцы? Ну, у такіх гарадках, у такіх вёсках самыя галоўныя 3 чалавекі. Там гэта мэр горада, гэта аптэкар. Там ёсць мэр. У кожным горадзе ёсць мэр горада, нават у каждой вёсачцы ёсць як бы мэр так у вёсачкі. І аптэкар і ксёндз. Гэта 3 людзі, да которых людзі прыходзяць. Звычай аптэкар, ён заўсёды з'яўляецца і лекарам, ён можа парадзіць, што прыняць, якую медыцыну. Да каго першым прыходзяць вось з гэтага спісу? Я думаю, што да першага прыходзяць да святара заўсёды. А потым ужо, калі яшчэ патрэба засталацца, як параіце, так і будзе. І першае, самае галоўнае слова заўсёды застаецца у святара, таму што жыццё чалавека, калі нарадзіўся, першаму каму звоняць святару. Ведаеце, такі горад, як Лямон, такія гарадкі яшчэ жывуць такім жыццём спакойным, размераным. І ўсё, можна сказаць так, знаходзіцца вакол касцёла. Калі чалавек народзіцца, першаму звоняць святару, каб ён пайшоў ці перадаў каму, каб білі ў званы. Калі ў горадзе радасць, то ў 9 гадзін раніцы заўсёды б'юць 3 званы, то ведаюць, што хтосьці нарадзіўся ў горадзе. Калі ў людзей гора, звоняць таксама святару, у поўдзень б'е 1 звон, сярэдні толькі, ведаюць, што хтосьці памёр у горадзе, гора якоясьці. Калі свята, перад святам б'юць 3 званы ў палова 6 гадзіне ўвечары, то значыць заўтра якоясьці свята, і палова 10 на раніцы, што сёння значыць якоясьці свята вялікае у горадзе ці ў жыцці гэтага горада, ў жыцці гэтых людзей. І людзі чуюць звон і ведаюць, што робіцца ў горадзе. І вось заўсёды перваму, каму звоняць людзі, ці ў горы, ці ў радасці, ці калі чалавек народзіцца, яго трэба пахрысціць ці павянчаць маладую пару, ці ўжо, можна сказаць,
з ім молитвами своими провести человека у апошні шлях, это все завязано на парафії, на святару, ведаеце. І тому такая вот згалоўнае жыццё працякае там, вакол касцёла. Заўсёды ў кожнай доме, дзе жыве святар, ёсць такі дом, дзе збіраюцца ўсе сем'і. Дзеці збіраюцца дзень нараджэння адзначыць. Ёсць такія залы, кіназал заўсёды. Ён вельмі вялікі дом і заўсёды знаходзіцца насупраць муніцыпальнага савету, заўсёды у цэнтры горада, і людзі знаюць, што там можна сабрацца, што там можна паразмаўляць, якіясьці справы вырашыць. Заўсёды там такое месца, цэнтральнае месца прабывання людзей. А скажите, Андрей, які гурткі, я ведаю, што вы стварылі гурткі для дзяцей яшчэ таксама. Так. Якія гурткі былі, чым займалі дзяцей? Ну, яшчэ ў тыя часы, калі я быў настаяцелем, пробачым у той парафіі, ведаеце, людзі працавалі. У такіх малых гарадках людзі працуюць, выязджаюць. Бацькі на цэлы дзень выязджаюць на працу. Там была школа, сярэдняя школа, пачатковая, сярэдняя школа. Вось была. І дзеці прыходзяць дадому, ім няма чым заняцца. Яшчэ такіх гаджетаў не столькі было, як на сённяшні дзень. Гэта я гавару пра 2000-е гады. І дзецям не было куды дзецца. І заўсёды ўсё круціцца вакол дома, вакол святара. І было прынята рашэнне такое, паразмаўляўшы з хлопцамі, са старэйшымі, з бацькамі, хто памалодшы гэтых дзяцей, зрабіць 3 футбольныя каманды. І вось былі зроблены футбольныя каманды у гарадскім спорткомплексе. Нам дазволілі, мэр горада з радасцю падтрымаў гэтую ініцыятыву. І былі зроблены 3 футбольныя каманды. Яны па сённяшні дзень існуюць. Цяпер бацькі гэтых дзеці сталі бацькамі, яны прыходзяць са сваімі дзецьмі, хоць ужо настаяцель у гэтым горадзе пробач пажылы, але ўсё ж такі ёсць тыя людзі, на которых гэта ўсё трымаецца. І па сённяшні дзень існуюць футбольныя дружыны, каманды такія, у которых прыходзяць дзеці, прыходзяць разам, выязджаюць на якіясьці гульні, турніры, праводзяць на Божае нараджэнне турніры. Мы нават, калі я быў яшчэ настаяцелем у Лепеле, пробачым у Лепеле, нават часамі з дзецьмі ездзілі ўдзельнічаць у гэтых турнірах па футболе. Ну, у Італіі вось гэтай каманды даволі паспяхова ж выступалі. Паспяхова выступалі, так. Прайшлі аж першынства Італіі. Ну, прайшлі ў другую катэгорыю, каб прайсці... Вось так валейбаліст, чалавек, які ведаў Глеба, але не ведаў занадта з біяграфіі, стварыў каманду дзіцячую Італіі, якая на першынстве Італіі выступала. Ну, самае галоўнае, ведаеце, гэта сабраць і даць ідэю, а потым людзі бачаць, калі штосьці робіцца, прыходзяць. І прыйшлі бацькі. І па сённяшні дзень вось гэты хлопец, з которым мы распачыналі гэта ўсё, яго завуць Давіда, я па сённяшні дзень прыязджаю туды, яны мне запрашаюць на гульні, ён апякуецца сам, ён усе матэрыяльныя рэчы, у яго такая вельмі моцная фірма, мае гатэль і мае сваю будаўляную фірму ён. І ён усё незалежна, сколькі гэта б не стоіла, ўсё фінансіраванне, ўсе фінансы бярэ на сябе. І па сённяшні дзень ён трымае гэтыя каманды, дружыны дзіцячыя. Дзіцячая моладзь трымае ён і з'яўляецца галоўным трэнерам, можна сказаць, бо ён вельмі моцны футбаліст, вельмі моцны, вельмі добра футбол іграе. Ну, мне здаецца, што жыхары павінны быць вельмі ўдзячны за тое, што ў іх так склалася жыццё, у іх дзяцей, тое, што з Беларусі прыехаў чалавек, які ўсё гэта там стварыў, і зараз гэта нават нейкае мае жыццё, ўсё гэта працягваецца. Я да чаго веду? Вы же у гэтым горадзе ўжо нават жыхар. Вы там бываеце, але вас можна назваць... Які жыхар? І не проста жыхар. Не проста жыхар. У нас вельмі сціплы госць, які не кажа, хто ён там. Кажы ўжо, калі ўжо пачаў. Калі вы не скажаце, я назову як. Ну, мне далі тытул ганаровага жыхара гэтага гораду. Мне зрабілі карту пражывання ў гэтым горадзе, што я магу аж да канца маіх дзён пражываць у гэтым горадзе. Вось. І я па сённяшні дзень прыязджаю да сябе ў той горад, да сябе гавару,
Я грамадзін, я маю беларускі пашпарт, і я вельмі... Але да сябе все ж таки Ну, таксама, я прыгучала. таксама як да сябе прыязджаю туды, сустракаю тыя твары, которые заўсёды з усмешкай радыя, тых дзяцей, которые выраслі. Па сённяшні дзень яны мне запрашаюць, як пахрысціць сваіх дзяцей. Я некалькі разоў у год, яны мне нават купляюць білет на самалёт, каб толькі я прыляцеў, каб пахрысціць іх дзяцей. Вось. І такое завязалася сяброўства, што для мяне гэты горад як родны, і мяне там лічаць родным чалавекам. І па сённяшні дзень, хоць прайшло ўжо, як я выехаў адтуль 12 гадоў, я ўсіх ведаю, памятаю па імёнах амаль. І дзяцей, і з усімі можна затрымацца, паразмаўляць. Усе мяне запытаюць, як ты жывеш, як твае справы. І вельмі прыемна вяртацца туды, дзе ты быў, дзе ты штосьці зрабіў для гэтага горада, для гэтых людзей. Вось так. А якое, Андрей, якое было саме такое цяжкае выпрабаванне? Ну, все ж таки, чужая на той момант краіна, так? Ці быў той момант, калі здавалася, што ўсё, ну, трэба ехаць на радзіму, што, ну, гэта не маё, і я тут не свой. Ну да, бывалі такія моманты, вельмі часта такія моманты бывалі, таму што на сённяшні дзень існуе там Viber, Skype, а тады толькі па тэлефоне можна было патэлефанаваць бацькам, патэлефанаваць родным, блізкім, сябрам маім. Ты прыходзіў вечар, дзень, калі ты заняты, калі ты працуеш, калі заўсёды вакол сябе людзі, ты не думаеш пра гэтым. Прыходзіць вечар, няма з кім пагаварыць, ты сядзіш у гэтым вялізным доме адзін, сам з сабою. І часамі такое адчуваецца дзесьці ў сэрцы, што ты далёка ад дома, што ты далёка ад сваіх, ад сваёй мовы. Часамі хочацца на сваёй мове паразмаўляць, пабыць са сваімі людзьмі, сустрэцца з сваімі роднымі, блізкімі, са сваімі сябрамі. І вось былі такія часы, што так хацелася выехаць дадому. Ну, мне не забаранялі, я чалавек быў вольны, таму можна было... Не было такога, што там трэба нейкі тэрмін, і толькі потым дадому? Не было такога. Я мог у такія часы, калі не было вялікіх святаў, мог спакойна сесці ў машыну і выехаць, паехаць дадому. Вось. Пабыць некаторы час дома. Прынялі гэтыя выпрабаванні, так засталіся яшчэ і так зараз і сустракаюць і чакаюць там. А скажыце, яшчэ такі там быў выпадак, што вы неслі крыж на плечах? Мы вырашылі на самай вяршыні гары Монте-Кополо, эта гара называлася, правесці святую імшу, адправіць святую імшу і занесці туды крыж, вялізны крыж. І ўсе людзі з горада сабраліся, каб гэты крыж занесці на гару. І вось праз некалькі дзён гэты крыж пераносілі, цягнулі на вяроўках туды. І вось урэшце дабраліся да гэтай гары, там па сённяшні дзень стаіць гэты крыж. Крыж, і людзі туды прыходзяць, туды забіраюцца альпіністы на гэтую гару і заўсёды кленчаць перад гэтым крыжам. І дзякуюць Пану Богу, што яны здаровыя і просяць, што яны дабраліся да гэтай вяршыні, просяць, каб яны шчасліва зышлі, таму што заставацца на вяршыні. Прабачце, калі ласка, але ў нас узнікла невялікая спрэчка наконт гэтага крыжа. Які быў памер яго? Ой, я не ведаю, сколькі ён метраў, можа, з 7-8 метраў вышынёй гэты крыж быў. Нагадваем, вы няслі яго на плячах. Не, на плячах не неслі гэты крыж. Яго неслі многа людзей да гары, так, на плячах людзі, усе мужчыны сабраліся моцныя, а потым у вяршыню гары трэба было крапіць гэтыя вяроўкі, падымаць яго, перацягваць. Гэта вельмі цяжкая справа, гэта мне нават не верылася, што можна зацягнуць гэта была ваша гэты крыж. ініцыятыва такая? Ці разам? Разам. Усе ініцыятывы. Пры парафіях існуе такая рада, дзе сабіраюцца мужчыны, жанчыны і якіясьці ідэі, якіясьці планы. І ўзнікла такая ідэя, каб занесці гэты крыж на гару, каб тыя, хто забіраюцца, бо ў Італіі, ведаеце, на кожным пагорку, на кожным месцы, яны вельмі каталіцкая, веруючая краіна, на кожным месцы ёсць крыжы. І вось на гэтай гары не было крыжа. На самай высокай гары ў гэтым месцы не было крыжа. Гэта гара 3400 метраў. Вось.
і не было крыжа на гэтай гары. І людзі вырашылі так зрабіць. Я падтрымаў гэтую ідэю, сказаў, нават адпраўлю святую імшу, памалюся, асвячу я разам з вамі. І гэта ім вельмі падабалася, што заўсёды іх святар, заўсёды з імі. Нават калі мне было страшна, вельмі страшна часамі. Я сам не альпініст, і часамі бывае вельмі страшна. Але ўсё ж такі, бачыце, Атрымалася. атрымалася так. Ну вы ж яшчэ таксама, калі ўжо не казаць пра Італію, у Лепелі вы аднавілі касцёл. Аднавіў касцёл. І працавалі, служылі ці працавалі як? Служыў, так. Служылі там. 10 год, роўна. 10 год служыў у Лепелі. А што за касцёл? І гэта зноў-такі была ваша ініцыятыва, і вы там павінны былі працаваць, і вось узнавілі яго, аднавілі? Яшчэ ініцыятыва была ксяндза біскупа Уладзіслава Бліна гэта. Калі я скончыў вучобу сваю, скончыў універсітэт, яшчэ некалькі гадоў працаваў там пробышчам у Італіі, настаяцелем, біскуп Блін мне запрапанаваў, кажа, я цябе пакіну, хочаш у Італіі, тут такая ўзнікла патрэба, трэба, зменьваецца настаяцель, няма каго мне паставіць, трэба, каб ты аднавіў гэты касцёл. 3 гады. У цябе ёсць знаёмствы, у Італіі табе італьянцы памогуць, да цябе вельмі добрыя адносіны маеш. Заўсёды на 3 гады я цябе адпускаю. І вось гэтыя 3 гады ператварыліся ў 10 год. Вось. І я прыйшоў у Лепель таксама у дом, дзе напалавіну развалены гэты дом, дзе холадна было. І вось сабе думаў, як я мог з Італіі, з цёплай такой краіны, дзе было ўсё добра, ўсё выгодна, прыйсці ў гэты касцёл, у гэту парафію. Але ўсё ж такі, бачыце, Бог дапамог, і тыя людзі, з которымі я быў сябрамі, вось у гэтай парафіі яны знайшлі гэтыя грошы, яны заўсёды мне дапамагалі, яны заўсёды прыязджалі, прывозілі штосьці, адведвалі мяне, я адведваў. І дапамогай гэтых людзей быў адноўлены гэты касцёл, касцёл Святого Казіміра ў Лепелі, гістарычная каштоўнасць, гісторыка-культурная каштоўнась. Вось. І праз 10 год я таксама працаваў у Лепелі. Таксама першае, што я стварыў, прыйшоўшы ў Лепель, зрабіў 3 футбольныя дружыны, 3 футбольныя каманды. І пры гэтым пра наш касцёл... Гэта ўжо традыцыя такая. Так. І мы заўсёды былі ў Лепелі таксама сярод першых месцаў. Нашымі былі, можна сказаць, праціўнікамі гэта РОВД, міліцыя і МЧС. Заўсёды паміж намі. І я сабраў усіх дзяцей з вуліцы, незалежна католікі, веруючыя, неверуючыя, зрабіў такой пакой вялікі, аўдыторыю такую вялікую, дзе паставіў туды більярд, тэніс, камп'ютар з інтэрнэтам. Яны маглі прыходзіць кожны вечар, каб сабірацца, але была адна ўмова без спіртных напояў. Вось. Гэта першая і адзіная ўмова, і тады, калі хтосьці заўважаў ці папяросы, ці штосьці такое, гэты чалавек на месяц пакідаў, другі раз на 3 месяцы ён не мог прыходзіць. Такі. А потым, калі гэта неразумела, много людзей прыходзілі, адыходзілі. Вось. Але ўсё ж такі, я думаю, што ў пэўным моманце я выхаваў хоць немнога, але я думаю, што 120 чалавек прыходзіла заўсёды. Дзяцей і моладзь. Так. Гэта ўжо шмат, і давайте зараз крыху нам трэба перарвацца, Андрэй, і паглядзець, якія ў нас мерапрыемствы, дзе можна абысціся таксама без папірос і без спіртнога, і выхаваць не толькі дзяцей нашых і дарослых. Давайте разам паглядзім з вамі афішу. Добра. Глазированные пирожные с молочной, клубничной и вишневой начинкой. Как чудесно вокруг, если рядом есть друг. Сила, смелость у нас наполняет Сноу-Макс. Сноу-Макс. Сказочно вкусно. Арт-центр Марка Шагала представляет выставку рисунков и плакатов Ришарда Каи «Польский сонник». Художник применил свой огромный опыт в изучении польского художественного плаката для создания уникальных работ, граничащих в жанре между китчем и барокко. Работы автора можно рассматривать как с эстетической, так и с исторической и даже с географической точки зрения. Для самого художника жанр его работ – художественный оксюморон, смесь простых и прозаических деталей жизни, открытая заново мастерством автора. Выставка работает с 11:00. Витебский художественный музей приглашает на выставку текстильных композиций Дианы Янушоны «Неведомые люди».
Центральное место в творчестве художницы занимают актуальные для современного человека проблемы постиндустриального общества, демографии, эмиграции, многих рисков и опасностей, с которыми мы сталкиваемся каждый день, и поиски собственной идентичности в стремительно меняющемся мире. Важное место в творчестве Дианы Янушоной занимает текстильный объект, в создании которого художница использует самые разнообразные материалы и пластические эффекты. Выставка работает с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет премьеру фантазии «Тень думки нашей» по мотивам пьесы Франциска Олехновича «Тени». Степан, отец, не находящий общего языка со своими отчужденными домочадцами, начинает терять чувство реальности, когда с появлением в семье загадочной Матильды все его возвышенные устремления и жажда творчества уступают место банальному эгоизму. Начало спектакля в 19:00. Ну, калі за час афішы вы забыліся пра кандытарскую фабрыку вітьбаў, дазвольце, нагадаю вам, у вас ёсць шанец выйграць прыз, збярыце 6 упаковак пірожных Snow Max, усе падрабязнасці на сайце snowmaxigра.by. Пакаштуйце густудача. Но у нас з'явіліся новыя госці і будзем знаёміцца. Новые гости, конечно. Ну, Марина у нас уже гостья неодноразово. Тут была Вядомая, Марина так. Булатовская. А сёння у нас Марина як кіраўнік студыі інклюзіўнага танца «Імпэт Картас». І вось зорачкі мне вось адсюль, на жаль, не відаць, Валерый Чупілаў і Крысціна Капранова, удзельнікі гэтай студыі, так, танцоры наши, которые не так давно вернуліся з Москвы з конкурсу. Я думаю, хто тут зараз? Марина распавядзе, што за конкурс, так? Може, найперш нават распавяду, што за студыю у нас, а потым... Можна. Давай. Тому што так будзе лагічней, бо у нас студыя ўтварылася на пачатку гэтага года, па вясне, вось якраз пры Карітас. Знову ініцыятыва Андрэя. Атрымліваецца, што вось... Не, разом. Наша инициатива. Разом. Ідэя, да, узнікла сумесная, і яна вось падтрымалася, дзякуй Богу, это здорово. І з вясны, в прынцыпе, ребята займаюцца ў гэтай студыі, раней яны не танцевалі. І насамрэч тое, што вось паехалі зараз на конкурс у Москву, гэта такое для нас неверагодна вялікае дасягненне за такі кароткі час, што гэта атрымалася. Фестываль інклюзіўнага танцу, ён міжнародны лічыцца, там Расія ў асноўным удзельнічае, але таксама з Беларусі, з замежных краінаў прыязджаюць. Шмат удзельнікаў увогуле? Там больш за 1000 калі удзельнікаў, але калектываў, калі калектывамі лічыць, там менш Ну, атрымліваецца. зразумела. А па удзельніках больш за 1000. Інклюзіўны танец, можа, каб было зразумела, гэта калі танцаваць могуць людзі як здаровыя фізічна, псіхічна, гэтаксама і таксама людзі з нейкімі асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. І яны могуць удзельнічаць у такіх танцах нароўні. Разам, супольна. Мы сёння гэта Убачым, так, зможам гэта вось адна, это пара, якая танцуе парныя танцы, але ёсць яшчэ у нас шмат ребят, якія на ножках займаюцца. Мне цікава, Валера, Крысціна, а гэта вы знайшлі вось Андрэя, ці гэта ён вас знайшоў? Ну, вообще, Это Марина нашла. нас пригласили посмотреть концерт. Ну, мы пришли, нам очень понравилось, и как бы у нас появилось желание, ну, начать вместе танцевать в таких танцах. Ну, а раней вы ніколі не займаліся гэтым? Ни вы, Ну, ніколі... Ну, вот я, ну, когда была еще маленькая, я занималась танцами еще. А потом, ну, по причине я, ну, бросила. Валера, ты памятаеш гэты вось момант, калі да цябе прыйшлі і сказалі: «Всё, ты танцор. Хочаш, не хочаш, вось танцор». Да, конечно, памятаю. Як гэта? Як вось адбываўся працэс? Хто прыйшоў, што сказалі? Якая вось твои такі першыя думкі, якія былі, калі, ну, вось да цябе звярнуліся з такой прапановай? Ну, однажды до меня на улице подошла женщина и предложила попробовать танцы. Ну, сразу согласился. Ну, как Юстина говорила, пришли там на танец посмотреть, ну, и согласились поучаствовать.
Гэта хто падышоў? Не, это была не я, хотя я часам падыходжу таксама. Но гэтым разам была не я. Хутчэй за ўсё, можа, гэта яшчэ было з сацыяльнага цэнтра тады. Наталья Хіба. А Марина, распавядзі, колькі зараз увогуле удзельнікаў у студыі і як, калі нас людзі глядзяць, можа хто захоча паўдзельнічаць таксама, так? Таму што гэта цікава. Таму давайте мы адразу пакажам. Вось такая фішачка ёсць, так? Да. Колькі, хто, узрост, усё, нічога не хавай. Калі на занятак прыйсці, то можна ўбачыць, калі ўсе прыйдуць, добра дойдуць, то будзе каля 20 чалавек. Прыкладна так. Ну, вось плюс яшчэ, напэўна, Валера і Хрысціна. І, канешне, не ўсе на калясках займаюцца. Ёсць збольшага гэта людзі на ножках рознага ўзросту, там пачынаючы ад 18, напэўна, і нават до 40 прыходзілі, до 40 год таксама. Вось. І ідэя гэтых заняткаў менавіта ў тым, каб людзі рознага ўзросту і з розным станам здароўя маглі адкрывацца ў танцы. І таму, насамрэч, мы вельмі шукаем зараз валанцёраў, якія здаровыя фізічна і маглі б дапамагаць у танцы людзям з асаблівасцямі. Харэографы ці хто каго шукаеце? Не тое, каб харэографы, гэта здорава, калі б Ці можа хто там пашые касцюмы, напрыклад, там, ну вось. І гэта цудоўна. Але больш за ўсё зараз, напэўна, патрэбны людзі, якія б самі гарэлі і хацелі танцаваць, і тым больш дапамагчы танцаваць іншым. Таму што так мала развіцця, калі самі варымся ў сваім соку, вось без такой дапамогі людзей без абмежаванняў, скажем так, тады мы крышачку так завісаем, а хочацца ісці далей і ствараць яшчэ больш такія цікавыя танцы. У нас, акрамя вось таго выступлення, што было ў Хрысціны і Валеры, ёсць яшчэ такі больш масавы танец, спроба, яшчэ адзін з хустамі спрабавалі, але зноў жа патрэба ў людзях без абмежаванняў, без спецыфічных магчымасцяў зараз, якія маглі б далучыцца і падтрымаць. І таксама у нас ёсць яшчэ магчымасць займацца на калясках, у нас ёсць яшчэ адна каляска, і калі вось ёсць людзі, якія хочуць танцаваць на калясцы, такая магчымасць, яна дасяжная, і было б файна. Куды звяртацца тады? Куды ісці, ляцець, ехаць, бегчы? Сама студыя, яна існуе пры таварыстве прымесі Карытас, так, і можна звярнуцца, прыйсці вось да вуліца Чкалова, 52-1. Ну, Карытас у інтэрнэце можна знайсці Карытас, Віцебская. Так, і ўсё наш. Шмат чаго знайсці. Таксама ёсць і суполка ў кантакце, у сацыяльнай сетцы студыі Інпэт. Можна праз кантакт неяк выйсці на сувязь, хто карыстаецца сацыяльнымі сеткамі. Марина, гэта і ёсць вось гэты дыплом, так, лаўрэат трэцяй ступені, давайте покажем. Хацелася б таксама падзякаваць Андрэю, што, в прынцыпе, ён прывез з фестывалю, дапамагаў там ва ўсім, таму што даезд да Масквы і назад гэта справа такая адказная і складаная даволі. Нам вельмі спадабалася. Мы ўсе разам, я паехаў сваім мікрааўтобусам, сабраліся ўсе разам адной кампаніяй і паехалі. Таксама і там прымалі ўдзел. І, бачыце, вельмі цікава ўбачыць тых людзей. Я хацеў бы дабавіць тое, калі ты ўваходзіш у зал і бачыш 200-300 чалавек, яны на калясках інвалідных, і потым бачыш, як яны танцуюць, то немагчыма гэтых людзей назваць людзі з абмежаванымі, як мы прывыклі называць абмежаванымі магчымасцямі, але людзі з неабмежаванымі, таму што такія рэчы, нават у паразуменні немагчыма сабе ўявіць у сваім разуменні, што можна так зрабіць, так танцаваць, мець такую моцную сілу духа, такое цярпенне, вытрываласць гэтых людзей, которые нават ніколі не скажуць ніякой скаргі, нічога. Яны пакорныя, ціхія, яны моцныя. Калі яны знайшлі ў сабе сілы, можаце сабе ўявіць, якая сіла волі у гэтых людзей і якое жаданне, каб штосьці, каб ісці ўперад, каб ісці далей, каб перамагацца, каб змагацца. Гэта вельмі важна. Дзякуем тое, што ў нас ёсць валанцёры, такія як Марына. Мне вельмі прыемна, што прыходзяць, што паказваюць гэтым людзям. І мы, канешне, запрашаем, хто хацеў бы быць нашым валанцёрам. Мы з радасцю. Мы не толькі наша дзейнасць, гэта калясачнікі, гэта танцы. Мы ходзім у дзіцячыя дамы, у бальніцы.
больницы, у приюты, да людзей з абмежаванымі магчымасцямі, у дамы прыстарэлых таксама. Мы ходзім усюды, каб паказаць, каб памагчы, каб быць разам з імі, з гэтымі людзьмі. Мы наведваем дзіцячыя дамы, таксама прадстаўленні робім для гэтых дзяцей. Ну, у любым выпадку нас же зараз глядзіць вялікая колькасць людзей, якія займаюцца ў танцавальных калектывах Віцебска. Тут нават іх шмат, таму я упэўнены, што хто-небудзь далучыцца да вас. А вось такія конкурсы, пра якія мы зараз кажам, яны існуюць толькі за мяжой, напрыклад, у Маскве, я ведаю, у Швецыі ёсць, у Еўропе. У нас у Беларусі ёсць які-небудзь конкурс, дзе можна паказаць вось нават такія танцы, нейкія пастановы? Менавіта, каб гэта было спецыфічна па інклюзіўных танцах, я асабіста вось такога на Беларусі не магу прыгадаць пакуль, але ёсць проста Я так разумею, што зараз параецца яны з Андрэем. І хутка ўзнікне нешта ў І Віцебску. Віцебск будзе першым у Беларусі. Калі ўжо Андрэй баяўся лезці на гэтую гару, там 3500 метраў, і страшна было, то ўжо фестываль, я думаю, гэта, конечно, страшна, гэта адказна, таксама вельмі цяжкая такая праца, але яно таго вартае. Варта. Бо ёсць ужо ў планах такое. Ёсць. Мы думалі ўжо нават праект напісаць. Мы ўжо з Марынай размаўлялі, па гэтым мы хочам напісаць праект. Нам дапамагаюць розныя дабрачынныя арганізацыі, з Германіі таксама. І ўжо ў нас ёсць такі на падходзе праект на 3 гады, каб потым арганізаваць фестываль таксама. І запрасіць, я ўжо, калі быў сам, там размаўляў з некаторымі, нават з аўстрыйцамі размаўляў, былі вельмі прыгожыя танцы, танцоры з Аўстрыі былі, вельмі прыгожыя пары, вельмі так на такім узроўні, нам далёка да такога ўзроўню яшчэ, таму што яны гэтым займаюцца. Там першае, чым яны займаюцца, гэта людзі з абмежаванымі магчымасцямі. І яны абавязкова сказалі, прыедуць. Многа кантактаў, абмяняліся кантактамі, яны сказалі, падтрымаюць, прыедуць. Калі мы арганізуем, запросім, яны гатовы да нас прыехаць. Так што будзем, паспрабуем. Це круто. Я вот зараз до наших танцоров хочу звернуться. Кристина и Валерий, калі вам сказали, так, хто Марина, наприклад, сказала, що їдемо у Москву. Не було ось такого страху, що ого, тільки почали займатися, а вже тут одразу в Москву? Ну, было так, так ніяковато, так страшно? Ну, лично мне, сначала было страшно. Волнение же, конечно, было, но потом я подумала, все равно же мы еще не так много занимаемся, а тут уже такое, радость уже была, новый уровень, можно так сказать. Что уже пропановали, так? Да. Варта сказаць, што яны крышачку былі ўжо падрыхтаваныя, таму што папярэдні паўдзельнічалі, іх як бы ведалі загадзя ў Маскве трошку, бо папярэдні паўдзельнічалі ў інтэрнэт-конкурсе. Мы высылалі відэа, і быў такі конкурс «Інзум». Якраз гэта было, толькі мы паставілі гэты першы, адзіны танец зрабілі, і яны там дыплом трэцяй катэгорыі атрымалі, таму трошкі гэта павінна было страх гэты прыбраць. Валерый, так само быў упэўнены, што ўсё добра і няма чаго сумнявацца, трэба ехаць. Да, все был уверен в себе. И до последнего верил в победу. Не было такого ўнутранага супраціву, што там не магу, не здолею, навошта я ў гэта ўвязаўся? Ой, ты Марыны, тут Андрэй, што нарабілі? Нет, Николь, только всего початку было, теперь нет. Все, зараз упэўнены, можна ехаць. Да, только вперед. Валерий, Кристина, вось вы паглядзелі на тое, як іншыя нават ребята там паказвалі тое, што яны умеюць. Вось што вам спадабалася, чаго б вам хацелася? Можа, з кемсьці выступіць разам? Я не ведаю. Вось тое, што вас там уразіла. Вы ж глядзелі іншыя выступленні гэтага конкурсу? Ну да. Ну вось, распавядзіце нам, што вы адзначылі для сябе? Ну, во-первых, смотря выступления других, мы наблюдали технику, например, как они это все четко делают движения. Во-первых, для нас это будет как опыт. Но мы хотели, лично для меня, мне понравились там, приехали тоже из-за границы туда. Так само за мяжи, як и вы. Да. И, по-моему,
ну, как мне показалось, из Грузии, там выступали. С Грузии. Мне очень понравилось, ну, я бы хотела с ними выступить. Ну, мне очень понравилось. Такий створиться інтернаціональний колектив, такий Да. танець. Так. Почему бы и нет? Ви глядите, Марина, а коли починали працювати, усі не одразу такі, ось як Кристина, була така бойка, така, ха. Ці гэта ўжо зараз вось такімі агульнымі намаганнямі ўжо зрабілі, раскрылі, ўжо такія крылцы з'явіліся, такія ўпэўненыя. Гэта яны стараюцца вельмі, я так адчуваю, тому што Хрысціна она заўсёды перажывае, за ўсё пераймаецца, таму, але пакрысе я так адчуваю, больш упэўненасці з'яўляецца. Насамрэч. Спачатку былі такія няпэўнасці, асцярогі, все-таки не так падазрона крышачку прыходзілі, як мне здаецца, ставіліся, але потым, можа, паверылі ў свае сілы больш, што калі стала нешта атрымлівацца, стала, напэўна, прасцей для іх саміх, што ўбачылі, што атрымліваецца, і можна далей. Ужо галоўнае не страх, а гэта развіццё, і калі ўжо адчуваеш асалоду ад таго, што Мне здаецца так ці не? Так. Здаецца, што так. Марина, ну вось ты працуеш з Андрэем, мне цікава просто, потому что мне вось такую фразу про Андрэя сказали, что калі ён бярэцца за справу, то ён 100% зробіць гэта якасна, з душой і давядзе гэтую справу до конца. Пацвярджаю, мне здаецца, усё Цалкам. слушна. Так і ёсць. Дякую за це. Абсалютова. А ось я яшчэ у дзяцей хацеў запытацца, ці ведаеце вы, што ксёндз Андрэй яшчэ і байкер, што ён на матацыкле яшчэ ганяе? Да? Ну, я не знаю. Нет? Я тоже І не нейкі знал. байкерскі клуб вы заснавалі, ці просто ў нейкім байкерскім клубе? Не, мы не заснавалі байкерскі клуб. Я рабіў такое, каб мы незалежна ад клуба збіраліся на свячэнне матацыклаў. Яшчэ будучы ў Італіі, я яшчэ ў школе, будучы заўсёды цікавіўся матацыкламі. І будучы ў Італіі, там у Італіі усе на матацыклах. Там краіна, дзе людзі ездзяць на матацыклах, можна сказаць. І ўся моладзь, і усе, каб быць разам з імі, каб быць побач іх, трэба было таксама мне сесці на матацыкл. І мне вельмі прыемна, вельмі падабаецца матацыкл. І мне не так часта цяпер даводзіцца. Але ўсё ж такі, будучы ў Лепелі, арганізаваў усіх матацыклістаў, мы збіраліся ўсе на свячэнне матацыклаў, на дзень горада, на адкрыццё сезона, на апошнія дні, каб пасвяціць матацыклы, каб памаліцца за памерлых, загінуўшых матацыклістаў на дарогах, каб памаліцца, каб у нас усё было добра, каб анёлы-ахоўнікі аберагалі. І я прыйшоўшы ў Віцебску, першае, так само як прыйшоў у Віцебск сюды, я першае, што арганізаваў, таксама злёт байкераў і асвячэнне матацыклаў. І мы была такой, можна сказаць, колоннай по всему городу, проехаліся, показалі, вось, што мы разам. Потым паехалі ў касцёл, там быў канцэрт і асвячэнне матацыклаў. Я думаю, што будзем працягваць гэта, таму што вельмі важна людзям таксама адчуваць, што яны разам з Богам. Гэты фестываль называецца «З Богом па дарогах». Вось. Не ўсім вось цікава, які канцэрт, ну, звычайна, калі байкеры... Духовнай музыкі, канцэрт духовнай музыкі. І ведаеце, і нават такія людзі, которые лічаць сябе байкерамі, такімі, можна сказаць, брутальнымі, моцнымі, яны слухалі гэты канцэрт, гэта так было прыемна вельмі, калі людзі задумваюцца над тым, над жыццём сваім, таму што калі ты сядаеш за матацыкл, адрэналін, ты пачынаеш гнаць, ехаць па гэтай дарозе, на пэўных момантах ты забываешся, што ты дзесьці... Я аднойчы, калі ў Італіі, у мяне быў з'езд байкераў, і асвячаў матацыклы, было 760 чалавек. Это самы вялікі з'езд, што я рабіў, будучы настаяцелем у Італіі. Я сказаў, што маё благаслаўленне толькі до 120 км в гадзіну. Потым вас анёлы не даганяюць, важнае. Так, на жарт сказаў, таму што анёлы потым вас не дагоняць ужо. Але ўсё ж такі трэба глядзець за дарогай, трэба глядзець за хуткасцю, трэба быць уважлівымі. І я думаю, калі з гэтым будзе яшчэ Божае благаслаўленне, і анёлы, і Бог будзе апякацца, благаслаўляць, і калі чалавек хоча гэтага благаслаўлення, то абавязкова яно Бог дапамагае чалавеку ва ўсім. Усё будзе. Мне здаецца, людзям, якія з вамі знаёмы,
знаёмыя вельмі пашанцавала ў жыцці, таму што вы ўмееце іх арганізаваць. Хочуць яны гэтага ці не. Калі яны байкеры, яны адразу ў Ты байкерскім яшчэ не нейкім байкер, зараз будзеш байкером клубе. у Футбол колоде. не гуляеш, будзеш. Не танцуеш? Я сам заўсёды таксама заўсёды сам у мяне молад дзеці калісьці ў лепелі хацелі на каньках. Я ў 30 год першы раз на канькі стаў. На ролікі, на канькі першы раз у 30 год. Ну, навучыўся, тому што дзеці, вось, мы сабраліся, ездзілі ў селішчы на Волонтер каньках. танцевальный, сидеть так само, я так розумію. Нешта, треба вас і танчити. Ні, на танец. Добра, дзякуй, што знайшлі час да нас прыйсці, канешне, таму што я разумею, столькі праектаў і на гэта патрэбны і час і здароўе, таму здароўе вам. Дзеці, вам таксама поспехаў і новых фестывалю, новых перамог. Галоўны удзел і таксама стасункі так з людзьмі, каб вы новыя знаёмствы гэтыя у вас былі. І спадзяемся, што ўсё ж такі ў Віцебску адбудзецца такі фэст, і гэта будзе, я думаю, унікальная з'ява для нашага горада, і не толькі ў культурным плане, так? Марына, поспехаў. Дякую. Як кіраўніку студыі. Дякую. І всього самого доброго, тільки нікуди не розбігайтеся, діток ми ще побачимо. Да, нікуди не розбігайтеся, давайте разом з нами поглядимо ще на веселого нашого Олександра Каренмана і хто до його сьогодні потрапив у телек. Витебск, осень, а так бы сейчас хотелось куда-нибудь на Гаити. Давайте узнаем, куда хотят жители нашего города съездить отдохнуть, если есть такая возможность на недельку. Пойдем. Представьте, что у вас есть возможность поехать в любую страну на земном шаре. Так. Абсолютно в любую. Куда бы вы поехали? Ну вот отдохнуть, давайте не жить, отдохнуть. Грузия. А что там в Грузии? Я там родилась. Это моя родная страна, поэтому только Грузия. Ну, давайте, как по-грузински будет «добрый день» или «здравствуй», «гамарджоба»? Гамарджоба генацвали Рогорахар. Ну, хотелось бы куда-то съездить. Люблю путешествовать, так не за что ездить. Ну вот если бы было бы за что, куда бы поехали? В какую страну? Я поехала в Самару. Что там? Там моя родина. А, просто на родину, да? Да. Я думал посмотреть, как «Жигули» делают. Там же где-то, да, или нет? В Тольятти. Рядышком. Слушайте, ну а вот если не Россия, то какая страна для вашего посещения была бы вот актуальна? Вот, может быть, ух ты! Я даже не знаю, Голубиная я атака. нигде никогда не была. И даже не интересно. Лишь бы хотя бы в Самару. Интересно, ну а в Самару родина моя. Если есть возможность съездить на недельку в любую страну на земном шаре, куда бы вы хотели съездить? На земном шаре? Ну вот любую страну. Из существующих. Египет. Что там интересного? Ой, я не знаю, я бы хотела в Египет. Пирамиды, все как такое. Пирамида, вон! Да. Слушайте, ну а есть такая страна, в которой бы вы хотели побывать, вот как путешественник? Ну, конечно, есть. И какая? Вот мы выделяем страны, в Я которые хотел бы побывать в Египте. В Египте. А Да, что там? сын мой был, но и рассказывал, что интересно там. И море хорошо, и там и гостиницы нормальные. И женщины красивые. Да, и женщины красивые. Без этого. Не знаю. Ну куда? Ну давайте вот выбирайте. Где тепло? Там, где тепло? В Ереван? Нет. Скажу. Таиланд, что ли? Скажу. Значит, Таиланд. Хорошего дня. Если бы была возможность поехать вот в любую страну на этом земном шаре, куда бы вы поехали? Польша. Почему? Стойте. Интересно, просто некоторые люди действительно говорят Польша. Что там в Польше такого, мы не знаем. Да я так пошутил. Выбираем глобус. Я думаю, может, в Америку. Вау, круто. Слушайте, ну а в Америке это же очень сложно. Там же нужно очень большие какие-то суммы иметь на карте, чтобы получить визу. Какие-то очень крутые приглашения оттуда. Это же очень сложно. Как вы? Ну да, если только может в грин-карту играть, а так это если на постоянно. А что в Америке крутого? Вот в Америку съездить. Что там крутого? Ну, я все так же говорю, это уровень жизни у них другой. Вы любите высокий уровень жизни? Ну, хотя бы на него посмотреть. какой-то. Была бы возможность куда-нибудь поехать, в какую-то страну, абсолютно любую, на глобусе. Куда бы вы поехали? Никуда. Почему? Нравится в нашей стране. Ух, хорошего дня, спасибо. Если бы у вас была возможность поехать в любую страну на земном шаре, просто на недельку, куда бы вы съездили? Чехословакия. Почему? Оно же распалось. Вы решили в прошлое? Я в политику не вхожу. Гоа. Что там интересного? Слоны. Тепло. Так может тогда в Ереван? Чего? Нет, ну там тепло и говорят очень красиво. А куда-нибудь во Вьетнам, в Таиланд, потому что я там никогда не была. А так везде были практически уже, В да? Европе много где была. Ой, везде. Вот сейчас все таки Да.
на месте закрутились. Вот так вот просто. Как говорил попугай или кот, не, кот, толстый кот из мультика про попугая. Вот. Гаити, Гаити. Не были мы ни на каком Гаити. Нас и здесь неплохо кормят. Хотя на Гаити я все-таки бы съездил. На сегодня все. Пока. Порадовали адказу наших жыхароў, мне спадабаліся вельмі. Я думаю, што пасля сённяшняй нашай размовы нам трэба наведаць італьянскі гарадок Лямон. Ну, па-першае, трэба даведацца ўсё ж такі, дзе ён знаходзіцца. Ну, координаты мы возьмем. Координаты мы. Так. І па GPS як-небудзь уже знойдзем. Што, хочацца толькі сказаць, што, шановныя тэлегледачы, ніколі не губляйце свой добры настрой і не сумнявайцеся ў сваіх здольнасцях. Таму што сёння вось напрыканцы пабачым танец, які пераканае вас у гэтым. Так? Гэта будзе добры прыклад таго, аб чым мы сёння размаўлялі. Канешне. Зноў перад вамі Валерый Чупілаў і Крысціна Капранова, удзельнікі студыі інклюзіўнага танца «Імпэт Каратэс». Шчасця, здароўя, кахання. Пабачымся заўтра, пакуль. Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.